Розныя шляхі развіцця не маглі не выклікаць узаемных супярэчнасцяў. Амбіцыі і тэрытарыяльныя прэтэнзіі не прывесці да ўзброеных канфліктаў. Да першых сутычак паміж Вялікім княствам літоўскім і маскоўскім княствам дайшло ў гады княжання Гедыміна. Прынцыпам усходняй палітыкі вялікалітоўскага князя было негвалтоўнае далучэнне новых земляў Русі. Антытатарская палітыка і рэлігійная талеранцыя прываблівала усходнерускіх князёў. У асобе Гедыміна і Вялікага княства яны бачылі альтэрнатыву татарскай няволі. Моц, сіла гэтых двух дзяржаў была абсалютна несумяшчальная. Масква — это малое княства, мало кому вядомае. Літва са сталіцай у Вільні, Великакняства Літоўскае — это арыгінальна супердзяржава, якая большасць рускіх земляў ўжо аб'яднала ў часы Гедыміна, часы Альгерда. І нельга гаварыць пра першыя сутычкі непасрэдна маскоўскага княства з княствам, Вялікім княствам літоўскім. Масква проста была не ў стане супрацьстаяць у той час Вялікаму княству літоўскаму. Яна атакавала саюзнікаў, самых большых саюзнікаў Вільні. У 14 стагоддзі, напрыклад, Альгерд даходзіў некалькі разоў да Крамля, да Масквы. Войскі маскоўскага княства не даходзілі ніколі нават да межаў Вялікага княства літоўскага. Это пазней, у 15 стагоддзі, у часы Казіміра, пра гэта асобна будзе гаворка, сітуацыя пераламалася. А ў 14 стагоддзі нельга гаварыць пра супрацьстаянне. Масква проста была не ў стане тады супрацьстаяць Вялікаму княству літоўскаму. З другой чвэрці 14 стагоддзя пачынае хутка ўзрастаць моц Масквы. Залатая Арда падтрымлівала яе як супрацьвагу беларуска-літоўскай дзяржаве. У 1335 годзе Гедымін пасылае войскі на Торжок. У адказ маскоўскі князь Іван Каліта спальвае залежныя ад Вялікага княства гарады смаленскай зямлі. Але гэты першы канфлікт быў вычарпаны дробнымі сутычкамі і не перарос у вайну. Старэйшы сын Гедыміна Альгерд, як і бацька, даволі паспяхова праводзіў усходнюю палітыку. У 1341 годзе Альгерд дапамагае смаленскаму князю ў канфлікце з Масквою, які разгарэўся з-за Можайска. Пры Альгердзе даходзіць да сур'ёзных канфліктаў з маскоўскім княствам. Падтрымліваючы Цверь, якая выступае як альтэрнатыва Маскве ў збіранні ўсходняй спадчыны Рурыкавічоў, Альгерд у 1368 годзе ладзіць ваенны паход на Маскву. Князь авалодаў горадам, але сам Крэмль захапіць не здолеў. У адказ маскоўскае войска нападае на Смаленск. У 1370 і 1372 годах Альгерд яшчэ двойчы абкладаў Маскву, але маскоўскі князь ухіляўся ад генеральнай бітвы. Стаўшы пры падтрымцы Залатой Арды самым моцным княствам Уладзіміра Суздальскай Русі, Масква актыўна павялічвае свае ўладанні. У канцы 15 стагоддзя усе ўсходнія землі Вялікага княства становяцца арэнай амаль бесперапынных узброеных канфліктаў. Пасля таго, як маскоўскі князь Іван III назваўся государем сея Русі, ён адкрыта выступіў з тэрытарыяльнымі дамаганнямі да беларускіх земляў. З гэтага часу пачынаюцца амаль бесперапынныя войны. Вялікае княства літоўскае мусіць усе свае сілы скіроўваць на абарону ўсходніх межаў. Войны паміж Вялікім княствам літоўскім і маскоўшчынай вядуцца ў 1492-1494, 1500-1503, 1507-1508, 1512-1522 годах. У супрацьстаянні Масквы і Вільні сутыкаліся два шляхі гістарычнага развіцця. У Вялікім княстве ўжо ў сярэднявеччы
усталёўваліся дэмакратычныя формы грамадскага і палітычнага жыцця. Пра гэта сведчаць традыцыі рэлігійнай талеранцыі, гуманныя законы і трываласць старыны. Улада манарха з канца 15 стагоддзя абмяжоўваецца радай, а трохі пазней і соймам, прадстаўнічым органам дзяржаўнай улады. Сапраўды, устрой дзяржаўнай маскоўскай дзяржавы і Вялікага княства літоўскага моцна розніліся. ВКЛ было традыцыйнай феадальнай еўрапейскай дзяржавай. Гэтым усё сказана. Масква у той час, як вельмі добра сказаў выдатны расійскі гісторык Павел Мелікоў, брала ўзоры дзяржаўнага будаўніцтва ў Турцыі. І атрымалася такая дзяржава, такога тыпа, моцна цэнтралізаваная, дэспатычная, з пагардай да асобы і гэтак далей. Гэта былі розныя цывілізацыі, пра гэта трэба памятаць. На сістэме дзяржаўнасці маскоўскага княства моцны адбітак пакінула амаль 250-гадовая залежнасць ад Залатой Арды. Звышцэнтралізаваная і жорсткая ўлада стала асноўнай формай дзяржаўнага кіравання. Улада маскоўскага манарха нічым і нікім не абмяжоўвалася. Ягонае слова мела значнасць апошняй інстанцыі. Такім чынам, супрацьстаянне Вільні і Масквы – гэта супрацьстаянне розных дзяржаўнасцяў, еўрапейскага і азіяцкага тыпаў, парламентарызму і неабмежаванай манархіі, супрацьстаянне розных цывілізацыяў, розных светапоглядаў і рознага мыслення.